Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні Святий Костел католицький означає свято Узвышення Святого Крижа. Это имша со свято Узвышення Святого Крижа, не святая имша с недели. Сегодня вечером так это свято Узвышення Святого Крижа и суббота. Поэтому это троху перевышая. Завтра будут недельные имши. Подчас гэтай святой імшы просім Божай ласки, апекі Найсвятейшай Панны Марыі, слугі Божага Айца Фабіяна, хутчэйшага выздараўлення для Ігора Кісялёва, дароў Духа Святога для лекараў. Помолимся за померлого Яна Калемяшонок, год после смерти. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту Найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутнему. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Предвечный Боже, Ты послал на свет Свайго единородного Сына, каб праз Яго смерть на крыжы усе люди атрымалі збаўленне. Учини, каб мы на земле глыбей познали таямницу откупления и были годны атрымаць яе плён у небе праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читання книги лічбаў. У тыя дні людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасць. Яны казалі супраць Бога і супраць Майсея: «Навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні? Бо няма хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нікчэмная ежа». Тады спаслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей у Ізраіля памерла. Прыйшлі людзі да Майсея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць Пана і супраць цябе. Памаліся да Пана, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Майсей за народ. І сказаў Пан Майсею: «Зрабі сабе змея і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны укушаны, калі паглядзець на яго, застанецца жыць». І зрабіў Майсей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змяя кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Не будем забывать про справы Пана. Не будем забывать про справы Пана. О мой народ, слухай закон мой, схилите свои уши до слов моих устно. У приповестях я открою свои устны и расскажу про таямницы давнего веку. Не будем забывать про справы Пана. Калі Пан забіваў іх, тады яго шукалі, верталіся і зноў шукалі Бога і успаміналі, што Бог іхняя скала, што найвышэйшы Бог іх збаўца. Не будем забывать про справы Пана. И льстивили Ему своими устнами, и языками своими хлусили Ему. Их сердце не были щирые с Ним, и не заховывали верность Его заповету. Не будем забывать про справы Пана. Али Бог милосердный, Ён даровал им несправедливость и не знищал их. Ён часто отворачивал гнев свой и не запаливал усей лютости своей. Не будем забывать про справы Пана. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'ядаў. Езус Христус, будучи у постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богом, але выракся самого сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду, стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў,
что Паном есть Иисус Христос, для хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Кланяемся Тебе, Христе, и благословляем Тебе, бо проскрыш свой ты свет откупил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав Нікодему: «Ніхто не узійшов на небо, окромя того, хто сійшов з неба, Сина Чоловічого. І як Моїсей узвисив змію в пустині, так повинен бути узвишений Син Чоловічий, каб кожний, хто вірить у Його, мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, каб судити світ, але каб світ був збавлений праз Його». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядьте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Перш за все, для нас сьогодні виходить така ідея крижа. Сьогоднішній день особливо узвишення Святого Крижа. Усе християнство святкує це свято. І християни Заходу, християни Усходу святкують, відзначають його, каб таким чином показати, наскільки важний криж з'являється у житті кожного чоловіка. Хвалу Божию, альбо прославление Божие мы отдаем Богу, Троице Единому, Отцу Небесному, Иисусу Христу и Духу Святому. Прославление Божие и годное хвалы. И так само годное прославление все, что связано с Иисусом Христом, наисвятейшее сердце Иисуса, наидорожейшая кровь Иисуса, наисвятейший сакрамент, это отдается этому хвала Божия. Але пашана, ушанування ми віддаємо Святому Крижу, шануємо знак Святого Крижа, бо цей знак нагадує нам той криж, на яким був розп'ятий Ісус Христос. Тобто ми у думках, глядячи на знак сьогодні, на кожний знак Святого Крижа, ми в думках імкнемося до того крижа, на яким помер Ісус Христос, покутував і помер Ісус Христос. Коли ми глядимо на образи святих, Матки Божої, якої найвища пошана завсюди нами віддається. Ми завсюди звертаємо свою увагу, глядячи на кожен образ Матки Божої в думках наших, до першопочаткового, як кажуть, оригінала, до самої найсвятейшої Панни Марії. Так само з образами святих, яким ми віддаємо пошану, так само, глядячи на образ їх, там, на ікону, ми так само в думках імкнемося так само до першосного образа. Тобто ми віддаємо пошану крижу, дорогі брати і сестри. Що значить віддаємо пошану крижу? Це значить, ми ушановуємо цей знак Святого Крижа, бо дякуючи цьому знаку прийшло збавлення. Коли ми поглянемо на сьогоднішнє читання, ми бачимо, як і Моїсей, ось гэта змей, якого узвисив Моїсей у пустині, це так само був знак. Знак, дякуючи якому повинен бути так само був узвишений Син Божий і повинно прийти збавлення на цей світ. Знак. І поэтому узвышение змеи, вужа на крыжи, на пустыне праз Моисея, это было предвестие того, что повинно статься. Бачим, Христос говорит до филиппянов,
пра тое, што Езус Христус панізіў сябе, панізіў не толькі да вобраза слугі, але ніжэй за слугу, але каб не толькі выканаць волю нябеснага Айца, але памёр на крыжы, памёр ганебнаю смерці, памёр на гэтым знаку. Таксама бачым, што Езус Христус прадказвае і гаворыць, што Ён з'яўляецца правобразам таго змея, які ўзвысіў Маісей, і што ён будзе узвышаны над зямлёй. То есть ён прадказаў, якою смерцю памрэ. Бо сёння часамі некаторыя, якія лічаць сябе хрысціянамі ці ўвогуле веруючымі ў Бога, увогуле часамі нясуць розную такую глузду, што там вось, а каб было гэта, каб было гэта. Бачым, што ўсё было прадказана не каб, а ўсё было Богам прадказана, як павінна стацца ў гэтым свеце. Кожная хвіліна, ўсё прадказана ў старым запавеце. Бог прадказаў, сам Бог прадказаў, а не чалавек меркаваў. Пагэтаму мы ушаноўваем, мы шануем знак Святого Крыжа, бо гэта не толькі знак, на якім памёр Езус Христус і прыйшло збавленне для нас, а мы лічым, што гэта знак любові Бога да чалавека. Бо такім чынам на крыжы праявілася любоў Бога да чалавека ў Езусе Христе. Поэтому няхай сённяшняе свята яшчэ раз узгадае нам гэтую вялікую ласку, вялікую любоў Бога да кожнага з нас, дарагія браты і сёстры. І няхай Пан Бог усемагутны нас благословляе. Амин. Праз Єзуса Христа, який, помираючи за нас на крижі, вислужив нам збавлення, з довіром узнесем до Бога наші покорні молитви. Молімся за ўсіх дзяцей Святого Касцёла, каб яны ядналі сваё жыццё з крыжам Хрыста і, дзякуючы гэтаму, атрымалі ўдзел у Яго ўваскрасенні. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за Святого Айца, каб ён, абвяшчаючы людзям праўду веры, адкрываў іх сэрцы на дзеянне Божай ласкі. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё Богу, каб яны ішлі за Езусам шляхам крыжа і сталі удзельнікамі Яго хвалы. Цябе просім. Молімся за моладзь нашай краіны, каб яна шанавала крыж Хрыста, знак Божай любові да чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы углядаліся ў Хрыстовы крыж і чэрпалі з яго моц для хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Прошу Бога Всемогутнага, Божої ласки, опеки, Найсвятейшей Панны Марии, слуги Божьего Фабияна, выздоровления для Игора Кисялева, дару Духа Святого для лекаров. Тебе просим. Прошу вечный супокой для Янока Лемешонка, год после смерти. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святло Духа Святого для тых, от кого залежит спынение воинов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Для наших ахвярадаўцаў, святло Духа Святого для іх і Божай ласки, а так само ва ўсіх справах нашай парафіі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты послал у свет Своего Сына, каб Он откупил нас праз смерть на крыжи. Выслухай наши молитвы праз Христа, Пана нашего. Амин. Сядайте. Крижу Христовий будьжа привітаний, і навіки все будь ушанований. Де сповза світу Христу
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай нас очистить от усіх провинов ахвяра Твоего Сина, який на алтарі крижа знищив грахи всього світу, який живий володарець, на віки вічний. Амин. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серцем. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, всемагутны вечны Божы. Ты пастанавіў збавіць чалавечы род на дрэве крыжа. З райскага дрэва узяла пачатак смерць, з дрэва крыжа мы атрымалі новае жыццё. Вораг, які перамог нас у раі, на дрэве крыжа быў пераможаны Христом, Панам нашым. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутній, небо і земля, повния хвали Твоєї, Осанна на вершинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечеры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, і чакаючага другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицай Марыі, со святым Юзефом, яе абраннікам, со святымі апостолами Тваімі славнымі мучениками, со святымі арханёламі Михалом, Рафалом и Гавриэлем, святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном.
і усімі святымі пра заступніцтва, якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкава мацаваць у вере і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Йозефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и усіх, хто у ласці Твоей дышаў з гэтага свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з імі заўсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пашана и хвала праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Звав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Сказав апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Боже, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
молимся. Умацованный на святой гостине, покорно просим Тебе, Пане Иисус Христе, приведи до славы из мертвых повстания Твоих верных, яких Ты одарил новым життем празах вяру, складенную на древе крыжа, які живеш, владариш на веки вечные. Святый Архангеле Михалия, бережи нас. Будь нам обороной, супроть спокусов непроста злого духа. Покорно просим, нехай вознищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божией, скинь у пекла сатану и інших злих духов, якія на згубу душам снують по свете. Аминь. Дорогие братья и сестры, я два слова хотел бы сказать, что у нас есть новый журнал «Аве Мария» и новый журнал нашей веры. Можно набыть эти журналы. Там у «Аве Мария» вельми цікавые есть не оповедания, можем такие артикулы, ці може бути сповідь морально немагчимою, наприклад. Це вельми цікаво, я прочитав, говорю, вельми цікаво, ксьонз написав, ксьонз Андрей Рилка. Так само ось є таке цікаве оповідання «Автоорганіст», «Електроімшал» і «Найсвятейшая ахвяра». Ну, це більше для органіста, може для ксьонза, але так само вельми цікаве. Тоже у нас зараз відбувалося такое і протягується год Найсвятейшого серця Єзуса, як будувати цивілізацію серця Єзуса, про набоженство до серця Єзуса. І вельми цікаве артикул про «Святая година». Святая година якраз тоже сегодня относится до сегодняшней святой мши. Что такое святая година? Святая година – это година, про яку Ісус Христос говорить апостолам, які паснули у саді Олівним. І коли Він молився у Великий Четвер, Він сказав, одну годину не могли тривати со мною на молитві. Что сам Пан Ісус в об'явленні говорить про эту святую годину? Святая година, вона знаходиться у ті дні від четверга на п'ятницю, від 11 годин до 12 годин ночі. Ось гэта святая гадзіна, асабліва ўшаноўваецца ў першыя чацвер і пятніцу месяца, а таксама у Вялікі чацвер асаблівым чынам. Як трэба ўшаноўваць святую гадзіну, як трэба маліцца. Вось калі ласка, набывайце, пачытайце. Гэта вельмі важна, яшчэ буду таксама заўтра пра гэта гаварыць. Няхай Пан Бог вас благаслаўляе. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану. Боже, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь.